І таночки, шановні, давно ми з вами не бачилися вже на стримах. Вельми рада вас усіх бачити. Бачу, Мін завітала, але забыла навушники. Ну, добренько. Але мне все одно вельми приемно, что вы завітали, нават калі не чуеце. Ну что ж, сегодня мы гуляем у Палію. Я зноў паменшыла якасць графікі, таму што з абнаўленнем яна стала больш патрабавальная, і пачну з таго, што пакажу свой дом, а ён у мяне абноўлены. Праўда, якасць, канешне, у яго, ну, мякка кажучы, такая сабе. Цяпер вы бачыце тут шмат дрэваў. А чаму шмат дрэваў? Таму што цяпер у Паліі можна ставіць, скажем так, скіны на свой участак. Зараз покажу, іх там некалькі. Я купила, правда, самы танны, але мне вельмі падабаецца. Вось так можа выглядаць ваш дом. Я мару калі-небудзь купіць вось гэта. Ось, але пакуль даяр танны, я вырашыла папоўніць сваю Палію. Таксама там ёсць пэўныя. Вось з'явілася такая цікавая функцыя. Можна купіць манет на $5 і цягам месяца атрымліваць па 30 манет у дзень, заходзячы проста ў гульню. І гэта вельмі выгадна. Гэта проста ачмарыць, як выгадна, значна больш выгадна, чым купляць такую ж колькасць манет проста адзінаразова. Вось, бачыце, тут проста тут можна купіць столькі манет за $5, а можна атрымаць яшчэ бонусаў на, прыкладна на $12 паміж гэтымі і гэтымі. Вось. Што яшчэ? Ну і з дапамогай гэтага праз пару дзён, так, праз 2 дні я змагу купіць вось такую кіцунэ. Ось, вельмі на яе заглядалася. І таксама, бачыце, якую я маску сабе купіла. Ось, маску і новае адзенне. Таксама дзякуючы гэтай новай сістэме. Ну што, абноўкамі пахвалілася, цяпер трэба пахваліцца домам. У Паліі з'явілася шмат чаго новага. Ну, вы, пэўна, памятаеце, я ўжо на папярэдніх стрымах, вось мой першы дамок. Ось, дрэвы. Таксама тут цяпер можна вырошчваць кветкі. Я вырошчваю кветкі, каб яны ў мяне былі. Калі я буду ўжо будаваць пастаянны дом, каб можна было іх проста ўзяць і пасадзіць куды хочаш. А вось, бачыце гэтыя дрэвы? Вось такія дрэвы. Дрэвы таксама можна вырошчваць, але гэта, па-моему, ўжо можна было яшчэ, калі апошні раз стрымілі. Дык вось, гэта дрэвы з новай лакацыі, у якую мы з вамі сёння адправімся. А яшчэ я пабудавала проста гіганцкі дом новы. Я зараз пакажу зверху, колькі ўсяго я набудавала. Вось. Я хутчэй гэта рабіла для таго, каб у мяне пакоі былі ўжо напагатове пабудаваныя, так як каб усё гэта пабудаваць, па-першае, патрэбны час, па-другое, патрэбныя рэсурсы. Ну, я патроху збірала рэсурсы, будавала, і вось цяпер зноўку, калі я буду будаваць ужо вось вокны, дзверы, ўсё такое. Цяпер гэта ў мяне ўсё будзе гатова, і мне трэба будзе толькі расставіць у адпаведным парадку, ну, як я захачу, а не прыйдзецца чакаць, пакуль яно пабудуецца. Бо, ведаеце, калі вось знаходзіш у сабе натхненне нешта будаваць, нешта рабіць, і прыходзіцца чакаць ад паўгадзіны да некалькіх гадзін, пакуль яно пабудуецца, ну, гэта можна вельмі лёгка гэтае натхненне страціць. Так што я вось пабудавала такі дом-лабірынт. Унутры ён амаль не застаўлены. О, дарэчы, бачыце, кветачка. Кветачка гэта насамрэч лямпа. І яна таксама з новай лакацыі. Праўда, я яшчэ не атрымала схему, як яе зрабіць самой, але купіла ў цішы ў краме. Вось, унутры. На жаль, другі паверх можна пабудаваць толькі вось тут. І вось гэта ўвесь другі паверх, паўнавартасны пакой, пакуль, ну, прынамсі, пакуль. Я спадзяюся, потым гэта будзе можна, але пакуль нельга.
Вось гэта ўсё, што можна зрабіць на другім паверсе. Не, конечно, мэблю сюды можна паставіць, просто я заленавалася. Вось. І тут я просто ставіла мэблю, каб паглядзець, як яна будзе выглядаць. Дарэчы, цяпер у Келлеры, памятаеце, гэта такая бібліятэкарка, вельмі строгая і патрабавальная. У яе можна чытаць, купляць кнігі. Чытаць чамусьці нельга. То бок вось я купляла гэтыя кнігі, напрыклад, кніга на выбар Келлеры, слоўнік Манджэры, прыгодніцкі раман. Ну, вось у іх ёсць назвы, у іх розныя вокладкі, але чамусьці іх нельга чытаць. Ну, цікавая асаблівасць. Вось, я таксама рабіла мэблю, ставіла яе сюды, каб паглядзець, як яна будзе выглядаць. У мяне яшчэ ёсць ванны пакой і спальня. Таксама у зэкі купляла ванны. Ванны, дарэчы, можна напаўняць. І вось таксама палічка, ванна і лямпа з новага сету мэблі. Правда, ўсё таксама куплена у... не ўсё куплена у Цішы, а частку ўжо я магу і сама зрабіць. І гэта са старога сету, які быў спачатку гульні. Ось тут ванну. Яе можна напоўніць вадой, можна сесці ў ванну. Клас. Ну і ваду можна спусціць. І можна также напоўніць. Ось. Раз. Опа. І тут з крана цячэ вада. Прычым цікава, што як бы, ну, тое, што тут кран у гэтым сеце мэблі, гэта зразумела, і тут ёсць кран. Ну, такія драўляны нібыта, але ўсё ж такі ёсць у сеце натхнёным, у наборы мэблі натхнёным прыродай. Ну, так ён падаецца. І тут у сеце Moonstruck, Moonstruck это можна перакласці як удараныя месяцам, а нешта такое, ну, нешта звязанае з месяцам, такі чароўны, вельмі прыгожы сет, але тут крана няма. То бок мы напаўняем гэтую ванну, проста цягаючы ваду вёдрамі. Вельмі міла. Ось, ну і таксама там ракавіна і ўсё такое. Тут шафа з набора цмокавага, і тут таксама нібыта спальня, дзе вось паставіла некалькі ложкаў, вось ложак з новага набору. Як жа ён завецца? Ён Умбран. Умбра. Ну, Умбра гэта, я ведаю, ёсць такая фарба. Ну ладно, вось сета Умбры. З набора званочка Bellflower і з набора месяца. Ось. Гэта мае 3 любімыя на дадзены момант наборы. Ну і шафы таксама. Ось. Ну і больш, па-мому... не, ёсць што паказаць з мэблі. Вось у гэтым пакоі я хацела рабіць кухню, але мне было лянота перацягваць з першага дома кухню сюды, або рабіць новую. Таму тут толькі вось ці палічкі. Дарэчы, іх можна адкрыць і нешта паставіць унутр. Вось. Можна адкрыць і закрыць. І таксама травы сушацца, і вось такія шторы. Вельмі цікавыя. Аказалася, што чым больш ты пабудуеш пакояў, тым больш ты атрымліваеш адчывак, і адчыўкі за пабудову пакояў яны даюць схемы на тое, каб зрабіць шторы. Ось тут яшчэ таксама вельмі шмат дзвярэй у гэтым доме. Вось такое вакно вялікае. Так, а тут, дарэчы, дзвярэй няма. Тут нельга выйсці, бо я тут хацела тут зрабіць спальню, але нешта потым перадумала. Ёсць вось такі закуточак паміж дамамі. Я зараз пакажу, дзе ён знаходзіцца. Вось я зараз тут. Вось мяне нават на мапе можна бачыць паміж 2 пакоямі. Тут таксама знаходзіцца ліхтар з месячнага набора, і калі гуляць у хованкі, то тут вельмі класна схавацца. Праўда, цябе будуць выдаваць адчыненыя дзверы. Так, вось тут таксама можна выйсці, якраз выходзіць да аднаго з 2 выхадаў з лакацыі. Ну і агулам такі дом-лабірынт, у якім можна і заблукаць.
Ось, яшчэ з'явіліся... Так, дом сапраўды вялікі, ім можна заблукаць. Кіра Гёрл, вітаначкі, вельмі радая бачыць на стрыме. Ось, о, цяпер ёсць і арэлі. Забыла адразу паказаць арэлі. Арэлі проста шыкоўныя. Адразу, як яны з'явіліся, я іх паставіла сабе. Абажаю арэлі. З'явіліся новыя плоты, вось такія. З'явіліся штукі, з якіх можна зрабіць, боже, як жа іх это называецца? Сцежкі. Ну, так, сцежкі, вось. Мне больш за ўсё вось гэтыя падабаюцца, і яны, прычым яны розныя, проста яны такія атрымоўваюцца. Ты робіш адно і тое ж, а яно атрымоўваецца рознага памеру. Гэтыя спілы дрэва. Можна зрабіць вось такую цагляную сцежку. Ну, карацей, вельмі класна, вельмі шмат новаввядзенняў. Таксама з гэтага новага сета вось яшчэ такое прыгожванне для сцяны. Называецца вянок з набору умбры. Ось такая прыгожая штука. Так, ну, здаецца, ўсё на участку, што хацела, показала. Яшчэ зноў... Не ўсё. Бо тут яшчэ ёсць новы набор кемпінга. Вось, і там ёсць такія класныя штучкі на кшталт гэтых свечак, якія вісяць на... Я так разумею, гэта або галіна, або алені рага. Алені рог. Ось. Я не ўпэўнена, што гэта, магчыма, галіна. Ось. Яно, конечно, пажаранебяспечнае, але ж у нас магічная камп'ютарная гульня, так што я спадзяюся, ўсё будзе ў парадку. Вось, неяк так, пахвалілася. І цяпер давайте ж пяройдзем у новую лакацыю, бо яна сапраўды шыкоўная. Ось, так, тут у мяне цяпер на участку таксама дрэва. Я абажаю дрэва, я была вельмі радая магчымасці набыць гэтую знешнасць для свайго участка, таму што цяпер у мяне ось цяпер ён атачаецца дрэвамі з усіх бакоў. Ось, вельмі прыемна глядзець на гэта. Пераход у новую лакацыю даволі непадалёк ад выхаду з участка. Опс. Так. Не хочу пускать, ну ладно, такое бывае. Але яно хаця бы... Ладно, я... Абы не сурочыць, але яно хаця бы апошнім часам даволі стабільнае і не вылетае. Але часам не дае перайсці... ў іншую лакацыю. Ладно, калі яшчэ раз не атрымаецца, я паспрабую выйсці праз іншы выхад. І пайду тады далейшым шляхам. Не пускай, ладно, я паспрабую выйсці з іншага ўваходу. Вось гэты ўваход, праз які я намагалася выйсці, ён вядзе ў... Ён вядзе ў Бахар-Бэй, а вось гэты вядзе ў вёску Кіліма. Так, толькі не кажы, што ты падвісла. Відаць, усё ж таки сурочыла. Не, адвісла. Выдатна. Ну, гульня стала адчувальна больш патрабавальнай да камп'ютара. Гэта адразу кажу, і калі ваш камп'ютар раней не цягнуў палію, то зараз можа будзе складаней. Так. Ось. О, дарэчы, прыемна, што зараз не бачна, напэўна, у чаце. Зараз пакажу, адключу на хвіліну. Так, вось. Яны пішуць у чаце, што ў нас вітаюцца ўсе мовы.
гэта вельмі прыемна, так што мы можам размаўляць па-беларуску. Дарэчы, нагадваю, што ў нас ёсць гільдыя. Праўда, у нас не так шмат чальцоў, вось усё 4. Так што, калі вы гуляеце ў Палію, калі ласка, пішыце, далучайцеся, мы будзем вельмі радыя. Ось, гэта для беларускіх гульцоў. Так, ну вось вёска Кіліма. Дарэчы, раней часта, калі вы не бачылі, ну, можете паглядзець запісы маіх стрымаў на YouTube-канале. Участак выглядаў, ну, вось прыкладна ў такім стылі, дрэваў там было паменей, затое былі, ну, там былі руіны. Вось. І над праўда вісня. Ну вось так, яна вісня. Мінт, я таксама вельмі радая цябе бачыць. Так, ну што, давайте выправімся тады у... Можна. Я думаю, я зараз пададу да... Дзе ж там? Там недзе ёсць тэлепорт, я пададу да тэлепорта і тады... каб перамесціцца ў Бахарбэй. Зараз, вось тут тэлепорт. Я тады перамяшуся ў Бахарбэй, а ўжо адтуль у старажытны лес. Мы можам перамясціцца адразу туды, але я хачу, каб мы спачатку ўвайшлі ў яго праз уваход, каб я таксама і уваход показала. Ось. Ну і акрамя новай лакацыі у Паліі з'явіўся працяг гісторыі. Аказалася, што тое, што мы з вами прайшлі да гэтага на стрыме, гэта яшчэ нават не ўся прадмова. О, мін сэрцкі дасылае. Так, ось. І... Оказывается, нас яшчэ чакае вельмі доўгі сюжэт. Так. Вось яно. Даволі далёка будзе бегчы, можна перамесціцца сюды і адсюль будзе бліжэй. Можна, в прынцыпе, і вось так пайсці. Так, я правільна на сцежку выйшла? Так, правильно. Чаму бы заадно не вспомніць, як у прынцыпе гэта яго дня выглядае. Дарэчы, у гэтай гульні з'явіліся новыя... вось гэта жалеза ўсё ж такі, але там акрамя звычных нам камянёў і металаў таксама з'явіліся новыя камяні. Гэта белы камень, зараз покажу, вось ён. Белы камень, яго можна збіраць у старажытным лесе. Таксама з'явіліся радовішчы, з якіх можна збіраць менавіта золата, срэбра і плаціну. Таксама новы метал, які я дагэтуль бачыла, праўда, толькі... Ух ты! Не, гэта проста грыбок, мне падалася гэта кветачка. Сэрцакропельная лілея, якой назвала нашу гільдыю для... беларускую гільдыю. Дык вось, так, пра што я казала? Плаціна, якая пакуль сустракаецца толькі, ну, в сэнсе пакуль, яна сустракаецца толькі у новай лакацыі. Але гэта адмысловыя вось радовішчы, з якіх можна здабываць металы, якія раней проста выпадкова трапляліся ў звычайных радовішчах, такіх як, ну, проста каменныя. Каменныя, якія там яшчэ ёсць. Давайте з Тамалай паразмаўляем, раз уже напрацаны. Я ведала, што ты не затрымаешся надоўга. Дарэчы, можна яе спытаць, я знайшла некаторыя штукі не толькі ў новай лакацыі, яшчэ і ў старых, і можна ў іх распытаць. Я знайшла цалкам звычайныя грыбы. Віспасіл, вітаначкі, радая бачыць на стрыме. Дык вось, я знайшла цалкам нармальныя грыбы. Я прыберагала гэты дыялог, каб паразмаўляць з ім на стрыме, і вось нарэшце можна спытаць.
кажаш, што ты знайшла гэта, калі шукала рэліквіі, цудоўна. Я адчуваю, што на іх размешчана нейкая магія ілюзіі. Я бы хацела ўзяць іх для далейшага вывучэння. Я магу заплаціць рэдкімі камянямі і маёй бясконцай удзячнасцю. Мне трэба падумаць, таму што ёсць яшчэ некалькі асоб, якім можна паказаць гэтыя грыбы, і я бы хацела ўсё ж такі паразмаўляць з усімі. Таму мне трэба падумаць. На здароўе, даражэнькая, я дам табе ведаць, калі нешта з'явіцца з маіх даследаванняў. Так. І таксама можна спытаць, ці заказвала нешта ў Таркі. Я, правда, не памятаю, хто такі ці такая Тарка, але давайте спытаем. Вядома ж, не, даражэнькая. Маю на ўвазе, што я заказвала іх песню ці дзве у мінулым, канешне. Але мне больш падабаецца, калі мае інгрэдыенты дастаўляюцца кімсьці чароўным на кшталт цябе. Ясна, ты мне ляслівіш, як заўсёды. Ну, таксама можна з ёй паразмаўляць. Рада зноў цябе бачыць. Да мяне нячаста завітваюць некалькі разоў. Ну што ж, выдатна паразмаўлялі з Тамалай. Нячаста выдаецца з ёй размаўляць. І вось так, вось набліжаемся да гэтай новай лакацыі. Адразу гэта ўжо заважна. Бачыце, вось раслінкі. Такія незвычайныя раслінкі, якія выглядаюць як фіолетавыя манстэры. Вось, і яны ўсе часцей і часцей. І зараз мы пяройдзем у новую, вось яны зноўку. Пяройдзем у новую лакацыю. Раней тут былі проста зачыненыя дзверы руін, вось якія можна час ад часу бачыць. І цяпер я пачынаю разумець, што гэтыя зачыненыя дзверы руін, якія можна час ад часу бачыць, гэта хутчэй за ўсё намёкі на будучыя лакацыі, якія будуць дадавацца ў наступных абнаўленнях. Ось, але ж гэта, колькі, прыкладна год ці нават больш. Не, яўна, па-моему, больш за год прыйшлося чакаць да таго, як Палію дадалі новую лакацыю. Што вось? Выглядае ўжо зусім не так, як звычайная лакацыя. І, дарэчы, тут паўсюль ёсць паліум. Паліум, які у першапачатковых лакацыях, такіх як Бахары-Бэй, у вёсцы Кіліма ён, па-моему, зусім не сустракаецца, а тут ён проста, можа, не на кожным кроку, але ён зусім нярэдкі. І дзякуючы якраз новай лакацыі, пакуль я збірала паліум, тут сабралі кветку. Ладно, можна сабраць новы вось белы камень. Дык вось, я хоць змагла парабіць сабе гэтыя мэблю, якая патрабуе паліум, каб яе зрабіць. І тут ёсць жабы. Гэта трэба было стрыміць у сераду. На жаба сераду. Так, ладно. Трэба адцягнуцца, я ўжо проста звыкла ўсё так фарміць, усё, што бачу, ўсё фарміць. Дрэвы. Ось. Дрэвы зусім не такія, як мы бачылі у папярэдніх лакацыях. Бачыце, вось тут такія дзіўныя, гэта гняздо, ці як гэта называць? Не магу скараскацца. Вось там, дзе галіны разыходзяцца. Вельмі цікавая тут і флора, і фауна. І некаторыя, бачыце, яны як бы заражаны цемрай, іх злавіць проста вось, як звычайна, іх не атрымаецца. Тут патрэбная нейкая асаблівая магія, якая, наколькі я зразумела, адкрываецца падчас праходжання прысвечанага гэтай лакацыі квеста, але я яго пакуль не пачынала, бо хачу прайсці разам з вамі на стрімах. Яна не сабралася. Ось. Архідэя старажытнага лесу. Ось, называецца гэта кветачка. І паліум.
Боже, які ж ён быў рэдкі, як раней усе за яго біліся. Яшчэ раней жа зараз жа, вось калі ты нешта збіраеш, яно на некаторы невялікі час застаецца, і калі хтось прыходзіць, можа таксама сабраць. А раней такога не было. Раней прыходзілася пісаць у чат, што вось знайшлі паліў, падыходзьце, і толькі калі ўсе падышлі, тады ўсім адначасова можна было сабраць. Тады ён быў яшчэ больш рэдкі. Так, я зараз дзе? Дарэчы, вось так выглядае маба лакацыі, і калі папярэднія лакацыі, Кіліма і Бахары Бэй, яны былі больш просто такія прамавугольнікі, то тут яно больш выглядае як лабірынт, і можна адзначыць, яно ўсё ж такі трохі больш калідорнае. Таму што тут, вось, ёсць праходы, і нельга, як, напрыклад, у Бахары Бэй, можна ўскараскацца на гару, і вось. Дарэчы, вось гэта, па-мойму, радовішча плаціны. Зараз паспрабую. Па-мойму, гэта плаціна. Вось так выглядае. Гэта так, плаціна. Вось, новае радовішча. Выдатна. Караскацца, канешне, можна, але магчымасці для караскання тут усё ж такі ўжо больш абмежаваныя. Лакацыю зрабілі больш калідорнай, магчыма, для таго, каб і можна было больш раўнамерна напоўніць, а не каб Ось, таксама з'явіліся новыя расліны, якія можна вырошчваць. Вось, напрыклад, матыльковыя бабы, магчыма, так можна называць. Таксама вось гэтая цемра можна захапіць не толькі казурак, як я паказвала, таксама можна захапіць і дрэвы, і вось жывёл. Вось, дарэчы, новыя жывёлы, правда, іх вельмі складана лавіць. Яны ў цябе плююць такой штукай, якая цябе запавольвае, і пачынаюць уцякаць. Таму я нават зараз намагацца не буду, бо гэта цяжка. Вось таксама захоплены цемрай воўк. Яны вельмі не хочуць мяне бачыць, яны уцякаюць. Затое ёсць орхідеі. І яшчэ паліў. Я тут штотыднёвая адшыўка атрымала. І, дарэчы, што цікава, калі я вам показывала наборы мэблі, іх можна набыць у цішы, або іх нават выдаюць, карацей, іх можна атрымаць звычайным шляхам, то набор мэблі старажытнага лесу, іх трэба атрымліваць за нейкую новую валюту. Я, правда, яшчэ не знайшла, як яе атрымаць, і падазраю, што яна атрымліваецца якраз такі ў ходзе квеста. Квеста, звязанага са старажытным лесам, які я пакуль не пачала. І нейкая цікавая казурка, якую яшчэ, па-моему, не лавіла. Ці лавіла, я не памятаю. Не лавіла. Сонцавыбуховы матылёк, напэўна, так можна перакласці. Ось, тут такія вось прыгожанькія. Дарэчы, адзін з новых набораў мэблі называецца ратангавая лілея. Дарэчы, тут і вось яно выглядае як гэты новы набор мэблі, ратангавая лілея. Я зараз паспрабую на хвілінку ўключыць сярэднюю якасць графікі, каб вы паглядзелі, як насамрэч гэта ўсё прыгожа выглядае. Гэта толькі сярэдняя якасць, таму калі ваш камп'ютар цягне,
підключити яшчэ паболей. Меды і горы і вітаначкі, вельмі радая бачыць. Ну, шляхам донату тут не атрымліваеш мэблю, просто таму, што гэта адзін з асноўных, скажем так, момантаў, дзеля якога ў гэтую гульню гуляюць. А гэта што? А, гэта таксама паліум ці нешта яшчэ? Так, гэта паліум. Шляхам донату тут атрымліваецца толькі вось, ну, касметычныя там вось якія штукі, накшталт вось адзення, маскі, як у мяне. Таксама можна... О, тут з'явіліся яшчэ скіны для інструментаў. Напрыклад, вось які мне падабаецца. Ну, вось яны тут самыя розныя ёсць. Вось такія цёмныя. На нізкім узроўні графікі выглядае так сабе, але калі включыць вышэйшы, то атрымліваецца вельмі прыгожа. Ці вось такія, бачыце, касмічныя. Просто, ну, з аднаго боку просто нацягнулі касмічную гэтую вось тэкстуру, а з іншага ўжо так прыгожанька. Так, што яшчэ? Зараз, ну, або вось тэкстура лісця. Ну, банальна, але сімпатычна. Вось, вельмі шмат чаго новага. Так, тут яшчэ так багата пячора. О, а ў гэтай пячоры я, па-моему, не была. Зараз завітаю. Яшчэ одна штотыднёвая ачыўка, прыемна. Вось, ну тут ёсць такія вось пячоры, тут яшчэ такія скрыні сустракаюцца. І куды гэта? А, я прыйшла вось, спусцілася і прыйшла ў цэнтральныя стайні. Звычайна, правда, праходзіла па гэтаму шляху, але іх можна вось патрапіць рознымі шляхамі. Так, што там свеціцца? Я хочу гэта сабраць. А, вось грыбы. Дарэчы, нейкі куфар. Зараз яго адкрыем. Куфар просто. Куфар можна выкінуць, у меня ўжо некалькі такіх ёсць. А тут што гэта? Загадкавы мяшэчак з казуркамі. І мне патрапіліся, ну вось, 3 мадэлькі. Вось гэта у стылі Умбрыі. Так, так, это умбрыйскі стыль. Все, што падобнае да Монстэры, гэта стыль Умбрыі. Ну і фіолетавая, вось яна па змаўчанні фіолетавая. А гэта што? А, гэта я знайшла свяшчэнную кветку. Свяшчэнную кветку можна паднесці да статуй. Яны, дарэчы, па-моему, на мапе пазначаюцца. О, вось. Так. І тады яны даюць, ну вось, умбрыйскія статуі, і яны даюць узнагароды розныя. Так, гэта я кудысьці ўскараскалася на другі паверх. Вось, вельмі цікавая тут лакацыя. Дарэчы, калі паднесці, так, я магу зрабіць паднашэнне. Вось, яна пачынае свяціцца, статуя, і дае узнагароду. Гэта загадачная торбачка з артефактамі, і яна дае старажытная статуя нумар 2. Дарэчы, наконт артефактаў. Тут можна збіраць артефакты. Я, правда, пакуль не разабралася, як гэта робіцца. Таму што хутчэй за ўсё зноўку ж гэта робіцца падчас праходжання квеста. Вось яшчэ одна статуя. Але яна патрабуе аж на 2 клетачкі, а ў мяне зараз няма аніводнай. І таксама зараз можна рабіць веганскую скуру з грыбоў.
Правда, я пакуль не знайшла, для чаго яна выкарыстоўваецца, але ну вось новыя рэцэпты з'явіліся. Так, у меня пакуль няма ніводнага рэцэпта для рэліквій. Ось тут их можна ствараць. Ну так, тут аднолькава як бы, просто я пакуль не магу іх ствараць. Тут яшчэ, дарэчы, таксама была мэбля з набора старажытнага леса. Правда, я не памятаю дзе. На мапе одна, вось. Вялікая лямпа старажытнага леса. Вось яна, вось. Таксама можна купіць вялікую лямпу. Цікавыя нейкія намёты. Вось он. Гэта сталы, дзе можна гандляваць, мяняючыся артефактамі. Ось. Тут можна пераапрануцца. Забаўна, на што пасярод леса пераапранацца. І дзе ж яно? Дзе ж можна рабіць тыя артефакты? Гэта вось яны такія наборы, і тут можна сабраць артефакты з іх частак, але мне пакуль іх небагата. Зараз пагляджу. Які ў мяне новыя артефакты ёсць? Так, у меня есть вось такі артефакт. І, напэўна, мне ж здаецца, што я яшчэ нейкі артефакт пакінула дома. Так, вось, я принесла тую частку, якую зараз атрымала. Чаму тады на тым стале мне... Вось яшчэ. Вось, відаць, у мяне вось гэтае я пакінула дома. Ну, здаецца, ўсё. Пакуль гэта ўсё, што я знайшла. І вось можна атрымаць такія... Ну, вось, сабраць некалькі частак і сабраць іх артефакты. Я пакуль не ведаю. Па ідэі, за іх атрымліваеш вось гэтыя забаўныя грошы Элаізы, але для чаго іх ужо выкарыстоўваць, я пакуль не ведаю. Дарэчы, што гэта? Ну, неяк так. Ладно. Вось гэта такі цэнтральны хаб, дзе можна выкарыстаць усё тое, што знайшлі. Вось, дарэчы, тут цемра. Яна захапіла не проста там дрэва ці казурка, яна захапіла цэлы пераход. Вось ён, дзе будзе цягнуцца, але пакуль яна закрыта цемрай, і я так разумею, з'явіцца толькі калі я прайду нейкі квест. Што ж, давайте разглядаць іншае. Вось праз тое, што у мяне нізкія налады графікі, тут паўсюль насамрэч вісіць феліцынія. Вось яна. Бачыце, вось прямо над галавой вельмі прыгожыя расліны, але праз тое, што у мяне нізкія налады графікі, яны з'яўляюцца толькі калі падысці блізка да іх. А так, калі налады сярэднія, а я калі не на стрыме, мой камп'ютар цягне сярэднія налады, і гэта проста ачмурэнна прыгожа. Так, мяне даўно не было, бо я хварэла. Сама ўжо заманалася, відно, смывала па стрымах, але ў мяне быў ковід, і знік голас, і, магчыма, вы чуеце, што я зараз не вельмі, ну, як бы ён такі даволі, ну, не надта файны, як было раней. Ось, але зараз я хаця б ўжо магу вытрымаць нейкі час размаўляць. Гэта я зараз, дарэчы, знайшла новую умбрыйскую статую, якую раней не знаходзіла. А тут яшчэ ёсць нейкія вось такія грыбы, але я пакуль не зразумела, што з імі рабіць, як іх лавіць і ўсё такое. І бачыце, зараз я сабрала грыб, і разам з ім сабрала рэцэпт грыбной скуры, але я яго ўжо вывучыла, таму ён у мяне нават
не ілюструється. Просто якби збираєш гриби і рік час отримуєш цей рецепт. Випадково. Ну тут некие темные печори. Так, ага, можна, в принципі, зараз використатися. Тут у нас що? Тут у нас ось така локація. О, до речі, на пункт нових цікавостей. Ось тут такі гриби, на яких можна скакати. Потому что новые локации, они растягнуты не только у горизонтальной просторы, але так само и вертикальні. Там є велізарні древи, на які можна вскараскатися, до їх ми з вами ще доберемося. Ось, вельми класно. Новая локация, не глядячи на то, что стала больше коридорной, чем попередняя. Прийняв все-таки були, ну, такі великі прямоугольник, обмежований тільки по краях. Ну, не могу пройти мимо палем, потому что ранее же это была такая редкость. Я часом могла месяцами не быть здольной скрафтить некую меблю, просто потому что мне не было палиума. Я не могла его занести. А это что? А, это все ще орхідея. Тут ще час від часу зустрічаються вельми редкі кветки. Кветки ой-ой-ой, тут вода. А, я воду навіть не побачила. Вельми редкі старожитні кветки. Кветки старожитного лесу. Які потребуються, однак, для шматліких рецептів, меблі і... ну, я поки бачила примінення тільки меблі. Ось. Клас. Тут локація, бачу, там бачу. А ось є та локація, у яку ми прийшли першопочатково. Ось вона. Боже. Ну ладно, давайте протягнем у тим напрямку. Ось, але яна зустрічається вельми редко, і коли її знаходять, звичайно, як раніше з паліумом, пишуть у чат. О, тут, оказывается, унизе ракатячая. Я ее не бачила. Думала, там земля. Так, куди тепер йти? Тепер треба пройти. А, можна пройти не назад у печору, а тут ніде є виход. Попробую перескакивать. Оп. Оп. І протягуємо шлях вон туди. Ось, до речі, ті дерева. Я казала про те, що тут є велізарні дерева, по яких можна скаскатися. І вон там. Опа. Ось. Спробувати зараз скаскатися. Сподіваюся, мене хопить. Єс, хапіла. Звичайно, ось в гэтых трутовиках, я так розумію, які на їх місяця можна знайти які-небудь да що завгодно. І кветки, і гриби, і казурок, і що тільки не можна знайти. Ось, а там, по-моєму, ось, некая рослинка так само. Бачу я там. І зараз спробуємо скараскатися. Ось казурка, зараженная темрой. Ось такі гриби тут є. Гэта лунаючий гриб, але він так само заражений темрой, тому я зараз не можу слухати. Ось так само казурка. А ось гриб, здається, нормально. Ось, лунаючий гриб. Тут стільки нових видів грибів.
Мне вельмі падабаецца тое, што зараз новыя стваральнікі кантэнту пачынаюць цаніць грыбы і робяць звязаныя з імі штукі. Таму што раней, ну, такое вось я магу прыгадаць толькі, напэўна, Моравінд, дзе тылвані жылі ў дамах, грыбах. Ось, ну, магчыма, я нешта прапусціла, і раней таксама гэта часта выкарыстоўвалася, але ну, я стала заўважаць, прынамсі, толькі нядаўна. Так, што ў нас тут? Загадкавая торбачка збіральніка. І мне яшчэ далі насенне, далі арэхі копа. Я іх, дарэчы, яшчэ, па-моему, не бачыла. Ну, в сэнсе, не знайшла, дзе збіраць. Вось. І таксама нейкія грыбы. Ось так. Забаўна. Так, ну што, зноўку палім? Збіраць. Вельмі класная прама наверстала свае запасы паліуму. І, па-моему, нават зрабіла ўсё, што... Для чаго ён на мяне патрабаваўся, ну і што я хацела зрабіць. Так, цяпер патрэбна перабрацца неяк на той бераг. Тут жа я патану ці... Не патану, тут мелка. Так, цяжка. Вельмі доўга не аднаўляюся голас, проста кашмар нейкі. Я просто вельмі радая, што у мяне не праца не звязаная з голасам і ну і таксама не трэба ў жыцці шмат размаўляць, там неяк змог аднавіцца. А гэта што я нядаўна сабрала? Вось ягады піксі. Дарэчы, што і казуркі, якія мы з вамі бачылі, яны многія з іх называюцца піксі, і піксі тут гэта такія істоты, якія могуць прымаць літаральна любую форму, наколькі я зразумела. Магчыма, у квесце нам распавядуць пра іх больш. Вау, лес, конечно, шикоўны. А там што? Гэта за мост, я проста пакуль яшчэ не вывучыла гэту лакацыю, ну, дрэнна ёй арыентуюся. Там для мяне кожны паход сюды гэта проста вау. Всё такое новае, незнаёмае. Я прапаўзла міма грыба, для чаму ён не сабраўся? Ось сабраўся. Так, ну што, давайте цяпер далей вось туды пойдзем. Дрэвы, канешне, новыя школьныя. Яны самі выглядаюць як гіганцкія кветкі. Гэтая казурка. Магчыма, гэта піксі. Я проста пакуль яшчэ не памятаю. Не, гэта матылёк начнога ценю. Я яго, па-моему, дарэчы, яшчэ не лавіла. Ага, тут я могу подняться вот сюда и что далее? Некая загадковая локация, хотя тут, в принципе, все загадковое. Вот так само лицение супер пригожее. Не пустовато, але мы не бачу палів. Гэта просто гельштальт, не збіраць увесь паліў, не бачу. У гэтай пячоры мы былі, я не памятаю, зараз. Так, напэўна, былі. Гэта тут я знайшла вон тую новую статую, якую раней не бачыла. Значыць, ідзем у адваротным напрамку. Нейкая альтанка, такая забаўная. Калі ідзе дождж, правда, у палі, па-моему, яшчэ не ідзе дождж,
можна спыніцца. Вось, дарэчы, бачыце, тут цемра, таксама і рыба можа быць заражаная цемрай. Ось. А вось яшчэ адна мэбля з набора. Ось, гэта проста галіна, і я, калі шчыра, не ведаю, для чаго яна можна выкарыстаць. Хіба што толькі падвесіць на яе якую-небудзь лямпу, ці нешта накшталт таго. А можа, яна сама накшталт лямпы, проста не ўключаная. Вось, цяпер пячора з чырвонымі кветкамі. Яны так праяўляюцца, канешне, я іду і праяўляюцца, а пры больш высокіх наладах графікі тут все цалкам у гэтых чырвоных кветках. Зараз пакажу. Вось як яна выглядае на нармальнай графіцы. Вось такая чырвоная пячора. Весялее гульня пачынае падвісаць. Я пастаўлю нізкія налады. Ось. Тут якби пячора звичайного кольору, а червоні квітки. О, знову трапився рецепт з рибної скури косі. Ну, червоні гэты квітки, які я, звичайно, сьогодні з'являються тільки коли йде їх близько підвести. І гриби такі просто чмиренно пригожі. Колькі паліума, і вже нікому не потрібно, тому що всі позбирали, колькі їм треба було. Колькі, до речі, я забрала за этот час. Давай, зникай. Вау, 67. 67 ранее збиралися просто неймоверно довго. О, там Нікі. О, а гэта, по-моему, ці то платіна, ці то сребра. Платіна, хоча зовсім. Опа. Да, нас собрали платіну. Правда, я покуда ще не знайшла, для чого платіна використовується. Ось тут хтось був, відпочивав. Так, там далі можна простить, я потонул. Ну, можна. Ось тут, до речі, є тепер така ціна, яка заповольває. Час від часу стикається. І куди гэта я вийшла? Зараз скачну мапу і погляджу. І я вийшла ось праз гэты ход у багну Аканы. Ось, я могла в принципі, гэта ж ёсць была пячора чырвонага квітнення, чырвоных кветак, і мы падзеі прайшлі вось да багну Аканы. Ось тут часто з'являються гэтыя водорості, які запаволюють. І так само тут часто яна кагосьці ловіць. Так само хочу паўдзельнічаць. Это хто? Это... Вау, яшчэ і зоркавы. Гэта... Як бы гэта перакласці? Полымя... Скакун по каменях з палымянымі рагамі. Так назвалі гэтую жабку. Окей.
Трэба падумаць, як перакладаць гэтыя назвы, тому што яны часам бываюць вельмі цікавыя, але ну так сходу не прыкладзеш. Ух ты, гэта я атрымала новае дасягненне. Не халера сабе. Рубін. І у мяне рубіна яшчэ не было, вось я яго сабрала, атрымала ачыўку і... Вау. Так. Хочу яшчэ раз паглядзець. Так, выкананыя ачыўкі. Як же я? Усе... Гэта ачоўка на той, каб сабраць усе... Усе камені, ось. Усе зоркі у зямлі. І вось, у мяне ўсе былі сабраныя, і толькі самы дарагі рубін яшчэ не быў сабраны. Сапфір, кварц, гранат, яшма, смарагд, цитрин, аметыст. Дарэчы, чаму аметыст такі дарагі? Аметыст гэта, ў прынцыпе, недарагі камень. Аквамарин і онікс. З гэтых самы танны мусіў бы быць, ну, кварц, ён справді тут пазначаны як танны, і аметыст. У нашым свеце яны недарагія, але тут, відаць, аметыст так рэдка сустракаецца, што ён такі так дорага каштуе. Так, ну, гэтая багна, яна такая даволі змрочная, не расцягнутая вертыкальная лакацыя. Ось. Гэта што? І я так не зразумела, што вось гэта за веры такія. Як бы, калі ў іх трапляеш, то правальваешся, і ўсё. І там нават нічога цікавага не знайсці. Ну, відаць, гэта таксама звязана неяк з квестамі. Магчыма, проста пастка для няўважлівых вандроўнікаў. Ось так. Багна, дзе за... я ўжо прайшла багну, атрымліваецца. А як я тут апынулась? Ладно. Значыць, багна не такая ўжо і змрочная атрымліваецца. Што гэта там? Што гэта? Вон там нешта лётае, і я хачу гэта злавіць. Я не ведаю, што гэта. Гэта нейкая жабка? Яна атручаная цемрай. Напэўна. Так, яна атручаная цемрай. Не магу яе злавіць. Таму яна мне падалася такой незвычайнай. Гэта што за кветка? Вось лотас старажытнага леса. Па-мому, гэта ён патрабуецца для многіх рэцэптаў. Мабыць, я тады яго лепш адзначу. Вось тут ёсць такія стрэлы, якія дазваляюць адзначаць нешта. Ой. Ось. І цяпер тут будзе такая пазнака, якая будзе паказваць, што тут нешта цікавае ёсць. Ну што, так, я трошки заблукала. Калі выправіцца туды, то... вось яшчэ адзін. Цудоўна. Я 2 лотаса сабрала за гэтую вылазку. Гэта радуе. Все такое даволі змрочнае. Хаця гэта як бы раніца і мусіць быць даволі светла, але... Вот, нарэчы, той закрыты цемрай пераход. Зараз падыдзем бліжэй. Хутчэй за ўсё гэту цемру можна будзе падчас нейкага квеста развеяць. Ось. Зараз гэта выглядае як партал у космас.
які ще розтякаються навколо. Ох, жудосно. Ну что, напевно, давайте вернемся у Багну, а тут я ж показываю некую печору на мапе. Я хочу знайти ту печору. Хотела знайти печору, знайшла палем. Выдатно. Напевно, находка. Так, ну що я печора? Вона мусить бути не тут. Ага, вон туди. Треба ускарескатися і буде некий проход. О, тут куфар. Выдатно, это уже третий куфар за сьогодні. Зараз відкриємо, щоб тут загадкова торбочка. Як це назвати? Здобытчик руди. Майн. Як перекласти майн? Здобувати руду. Не ведаю, як це перекласти, але сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. О, вон є ще... Є ще одна статуя. Ось, вона світиться, тому що я її вже активувала, принесла їй лотоси. Можна? Які журнали. Журнали вартових. Ось. Жабки. Вертаемся до Багна. Ось якраз таки, по-моему, Багна... Ну, у любом випадку, это доволі зморочная такая частка этой мап, але в этом есть своя пригожость. Ось тут побудовані эти ротанговые... як это називається? Сходки. Ось такі побудови. Прикольно. Тут, конечно, пустовато. Тут поболее меблей, поболее персонажей, и это место было бы таким классным, оживленным. Але тут поки що вельми пусто. Ось я ще одну статую активувала. О, так я не благо так позбирала этих кветок. О, давайте, до речі, до їх долучимся. Мабуть, можна буде нечто зловить тут. О, бачите, до речі, пчелку? Нові годованці пчолки. І пчоли, по-моєму, вони дозволяють, коли у вас зашмат усього у інвентарі, вони дозволяють визволити інвентар шляхом того, що пчела зможе гэта відправити вам додому. Гэта риба такая... Некая жудасная рыба была, и она сорвалась. Кошмар. А вы не бачите? Медузу ловить. Я такую медузу уже ловила. Ну что ж такое? Какая рыба дикая, просто лютая. Вау, я словила. Это озерная акула. Боже, на что за почвару я зловила. И еще и подпись такие. Только коли вы думали, что озеры беспечные. Кошмар. Я зловила акулу. Бедная акула. Ладно. Мы тут как бы оглядеть локацию. До речі, а что это? Мне показывает, что мне тут есть у 300 метрах отсюда есть некая здобыча, якую я не собрала. Ну что, давайте выправимся, поглядим, что за здобыча.
сюди на рамку. Ось така багна. А мне вось гэтая лакацыя, ведаеце, што нагадвае? Не ведаю, ці праходзілі вы, ці заспелі, але недзе у нулявых была гульня па мульціку Вінкс. Клуб Вінкс быў такі папулярны мульцік. Сярод маіх аднакласніц мы нават гулялі ў іх. Я была тэхнай, дарэчы. Ось, і... А як гэта здабываць? Я ведаю, ну ладно. Я была тэхнай сярод іх. І была камп'ютарная гульня. Гульня была, шчыра скажу, класная. Але тады ў дзяцінстве я была яшчэ нязвычная да камп'ютарных гульняў, і мне было вельмі складана яе праходзіць. Зараз бы я прайшла проста на раз-два, і, калі шчыра, я нават падумваю знайсці яе. Ну, так, каб яна была, магла ісці на Windows 10, у меня зараз Windows 10 усталяваная. Ось, потому что она вельмі класненькая. І там была місія у балоце. Ось, тое балота, я яго просто праклінала. Ну, можна, калі была маленькая, я не могла праклінаць, не умела яшчэ, але я яго ненавідзела. У выніку прайшла, і гэта было нешта. Але зараз я разумею, наколькі гэтая лакацыя была шыкоўная, вельмі класная. Вось гэтая, я проста упэўненая, што хтосьці з распрацоўшчыкаў натхняўся тым балотам з клуба Вінкс. А чмурэць? Вітанкі, вітаю рэйд ад малатка, вітаю малатка. Вельмі даўно не бачыліся, і мне вельмі прыемна, што ты не толькі сам завітаў, але яшчэ і запрасіў сваіх гледачоў да мяне. Проста дзякуй. Я вас усіх вітаю. Вітаю ў Паліі. Мы разглядаем новую лакацыю, якую вось дадалі з апошнім абнаўленнем. Ось яна проста шыкоўная, і мне паказвае, што мне знікла тая здабыча, якую мне паказалі. Ну ладно, значит, не ідзем, значит, просто разглядаем лакацыю. Мы вярнуліся зноўку ў пячору чырвоных кветак. Ось. Можам паблукаць, а можам зноўку выйсці, перайсці да багны, бо мне здаецца, мы неяк недастаткова іх разглядалі. Так. Ладно. Хутчэй за ўсё я проста заблукаю, мы нейкі час будзем разглядаць гэтую пячору. Так, мне трапілася загадкавая торбачка з казуркамі, і у мяне ўжо запоўнены інвентар. Ладно. Гэта жук-драугар. Клас. Так, трэба неяк вызваляць месца. Ну ладно, разберемся. Ух ты, тут на гэтай скале самотна расце грыб. Ух ты, а тут можна падняць? Не, наўрад ці. Шкада, так бы шыкоўна было зараз падняцца і апынуцца на якой-небудзь гары. Экран. Магчыма, праз тое, што мой камп'ютар не надта цягне гэтую гульню. Магчыма, фрызы адбываюцца сапраўды, таму што з новай лакацыі вельмі моцна павысіліся патрабаванні, і мой камп'ютар, ну, вось я зараз гуляю на самых нізкіх навадах графікі, і ён усё адно, ну, скажем так, не вельмі добра цягне. Таму, баюся, у Палію мы будзем вяртацца ўжо не так часта. Мяўка! Дзякуй вялікі за падпіску, мне так прыемна. Ты цяпер, дарэчы, можаш карыстацца ўсімі смайлікамі, якія ёсць на канале, усімі эмодзі. Ось, але імі таксама можна карыстацца, набыўшы за пёркі, якія вы атрымліваеце за прагляд. Каго ж я тут злавіла? Крывавы жук. Вітаначкі, мабука. Мы так з табой даўно не бачыліся, проста. Нават не толькі на стрыме.
Я вельмі вдячная табе, што ты завітала. О, дарэчы, мы ў гэтай пячоры ўжо былі, і зараз у дзень яна выглядае неяк больш прыемна, таму што уначы яна была неяк зусім змрочнай. Але мне здаецца, гэта проста праз тое, што ў мяне такое праз тое, што ў мяне нізкія налады, то сюды пранікае проста дзённае святло, хаця яно, па ідэі, не мусіць пранікаць. Так, тут мы ўжо былі, вось прямо гэтым шляхам я ішла. І зараз куды ж я выйшла? Да багну. Толькі мы тады пайшлі ў тым напрамку, а зараз давайте пойдзем туды. Ось. Нейкія руіны, якія, хутчэй за ўсё, нам прыйдзецца даследаваць падчас квесту. Ось. Ну вось, гэтая багна, якая нагадвае адпаведную лакацыю з гульні па Вінкс. І, дарэчы, вось што яшчэ яна нагадвае, яна, канешне, яркая, гэтая багна, але калі дадаць яе трошкі сэпі, мабыць, ненадоўга, бо хутка сесія. Дарэчы, я ўжо хутка скончу, напэўна, стрым, таму што адчуваю, што ўжо голас знікае. Таму зараз, на жаль, я доўга не пастрымлю. Вельмі шкада, але я рада, што пастрыміла хоць колькі часу, таму што я ўжо вельмі смавала і па вас усіх, і па самім стрымам. Таму я вельмі ўдзячная вам усім за то, што вы прыйшлі. 15 чалавек мяне зараз глядзіць. Ачмурэць. Усім вялікі дзякуй, і я вельмі рада, што вы прыйшлі да мяне. Дык вось, калі дадаць трошкі сэпіі, і наколькі я памятаю, малаток жа нядаўна гуляў. Не малаток. Хтосьці з беларускіх стрымераў нядаўна гуляў у Занзару. І там таксама ёсць лакацыя з багнай. І вось яна у прынцыпе падобна, але трэба трошкі і зацямніць. Трэба трошкі зацямніць. Тут ўсё ж такі ў палі багна вельмі яркая. Ну, гэта не дрэнна, гэта такая асаблівасць, проста ось, крэсла. Я, правда, не пэўненая, ці захачу на такім сядзець, таму што яно выглядае з аднаго боку нібыта зацвіла, з іншага боку нібыта захопленая чорнай магіяй. Мета Ігоры пытаецца, ці чакаць стрыма па Скайрыме. Чаму не? Усё ў вашых руках, вы можаце за апёркі, якія атрымліваеце за прагляд, заказаць мне наступны стрым па Скайрыме на здароўе. Вось, вы можаце, ну, вось бачыце, вы зарабляеце пёркі падчас прагляду, яны, па-моему, злева ці справа ад радка, куды вы выводзіце тэкст, каб напісаць у чатик. І можаце тыцнуць туды, там будзе два варыянты ўзнагарод. Гуляем на наступным стриме в Скайрыме и гуляем на наступным стриме у Палію. Ось, і можете. Ось. І можете сказать. Опс. Ралев. Так, ладно. Ось. І Занзара гэта таксама адна з такіх суперскіх гульняў, і яна на першы погляд такая, ну, феечкі, ну, прикольна, але яна проста супер складаная. І моя бесконцая павага ўсім, хто стрыміць Занзару, таму што я ў свой час яе так і не прыйшла до канца. Так, гэта я ўсё выйшла да тых жа руін, вось пагулялі па гэтым гарадку. Дзе ж мы не былі? Да ўжо, здаецца, ва ўсіх лакацыях былі. Тут ось былі. Тут, дарэчы, нейкі квест, нешта мне трэба знайсці. Што мне трэба знайсці? Квест «Усё ціха на Умбрыйскім фронце». Па-моему, яшчэ тут не дуже разглядалі, бо тут ось гэтая лакацыя даволі прыгожая. Давайте сюда вернемся и поглядим, что там. Ах, як шкода, что тут нема мини-мапы.
потому что я часто не хапаю. Так, мне треба ісці ровно на ўсход. Как перайсці ў ту локацию. Ага. Знову праз печору з червоними квітками. Так, где же тут нужно хотенько перейти? А, не хапила. Ладно, давайте больше долгим шляхом. Не хапила тривалости, как бы скараскаться. Грибы, конечно, шиковные. Все тут шиковне просто. Я бачу статую, якую на мапе яшчэ не видать. Значит, я яшчэ не открыла. Ей на мапе не видать, потому что я уже поднесла лотосы. Разумела. Палим. Спирали. Платина. Великая штука платины. Просто очмурець. Мы же ранее с вами знаходили платину такими невеличкими родовищами. А зараз ось просто велизарные. Вау. Так. Сколько я уже знайшла? Вау, 17 штук платины. 17, 11 платины, я навіть не ведаю, як это правильно называть. Так, и тут, по-моему, выход. Выход? Да, это выход с печоры, ура. Цитрин. И у меня уже не хватает места у інвентары. Тому у любым выпадку уже прыйдецца неўзабаве вяртацца. Ну вось зноўку вярнуліся да гэтага гэты раскошны лес. Дарэчы, ці змагу я прызямліцца вось сюды, на гэты грыб. Опс. Опа. Так, ой, классно. Шикарно. И теперь я хочу прилететь вон на ту локацию. На гэтым домику на дрэве знаходзіцца таксама тэлепорт, які можна адкрыць, каб туды хутенька тэлепартавацца. Так, палію час ад часу аптымізуюць, бо ну і развіваюць і аптымізуюць, бо памятаеце, калісьці ў мяне калісьці я планавала пастрыміць палію, але не атрымалася просто таму што яна вылетала. Паском завылетала. Ну ось тэлепорт. Такі утуленькі дамок на дрэве. Ось, ну і хутчэй за ўсё праз некаторы час яна стане лепшасці. А магчыма, яны ўжо проста забілі на слабыя камп'ютары і вырашылі, так, мы робім інды-гульню для моцных машын. Ось, гэта ўжо 4-й, па-моему, куфар, ці 5-й за сённяшні стрым. Я не магу гэта сабраць, таму што поўны інвентар. Ну ладно, я зараз з'ем вось гэта. І тады ў мяне вызваліцца ячэйка, і я змагу, опа, змагу забраць. Ага, і яна адразу у маё сховішча перайшло. Ну ладно, гэтая штука, значыць, у мяне будзе дома. Ну што, тады, напэўна, давайце вяртацца дадому. Усе асноўныя лакацыі як бы паглядзелі, столькі ўсяго знайшлі. Вось, цяпер можна вяртацца. Новая локацыя просто шыкоўная, яна вельмі магічная, і калі да гэтага у нас усё было такое, ну яно як бы фэнтэзі, але пры гэтым яно такое выглядае
звичайне, утульне звичайне, я б сказала, то зараз у нас магія просто на повну катушку. Где-то нова локація. Так, ну ось мой новий дом. Ну, у сенсі, ён стары, просто ён значна полепшаны, скажем так. До речі, по-моему, кого я тут ловила? У меня есть просто жабка и жук драугар. А теперь я поставлю свою сховище гэтых. Ты кого я зловила, яшчэ і вось гэтую жабку. Жабка з полымянными рожками. А от Potato, вітаначки, вельмі рада бачыць на стрыме, але мы ўжо ну, я ўжо хутка буду скончваць. Але ўсё адно вітаначки, мне вельмі прыемна, што вы да мяне завіталі. Ось так. Дарэчы, вось гэтую у меня тут да халеры камянёў праўлю на перапрацоўку. Так, што яшчэ? Я ж зараз атрымала гэтую штуку. У якім жа на раздзеле мусіць быць? Якую я вось знайшла апошнюю торбачку? Вось яна. Торбачка горназдабытчыка, мабыць. Зараз її відкриємо. І паліум, і кремінь. Ось що мені трапилося. Яку страву можна придумати з огурков? Салату можна придумати... ну, перше, що приходить до голови, це салата. Потім... треба подумати. Напевно, бутерброди. Акулу я собі так само покинув. Ну так. Бутерброди, салата... Що ще? Не ведаю, я кроме бутербродів і салати нічого не робила з огурков. Мабуть, глядачі можуть нешта порадити, тому що, ну, з огурков вже, певно, можна не тільки бутерброди і салати робити. Мабуть, ви самі робили нешта з їх? Шмат огурков, мало всього іншого. Салату, ну, тому що гэта літаральна, ти наразаєш огурки і додаєш туди все, що хочеш. Вау, рубін, конечно, шиковно. Я знайшла рубін, він самий дорогий, самий рідкий. Незвичайно рідкий зорний камінь, який подобається тим, хто народився під знаком гандляра. Продаецца за незвычайна высокую цану. Гэта, хутчэй за ўсё, можна падарыць зэкі, але, калі шчыра, я лепш прадам, таму што, ну, вы толькі паглядзіце, колькі грошай за яго можна атрымаць. Ну, вось, всё, разабраліся са здабычай. Ну, і тыя, хто яшчэ не бачылі, магу зараз... Вау, вас ужо 18, глядзіць мой стрым, ачмурэць. Усіх вельмі радая бачыць. Вось і які дом я пабудавала. Ён, конечно, недабудаваны, ён не надта упрыгожаны, але я просто эксперыментавала з тым, што новага з'явілася ў палі. Агуркі можна падсмажыць. О, дарэчы, я недавно бачыла, што хтосьці рабіў з агуркоў чыпсы. Можа, пагуглі і паспрабуе зрабіць з агуркоў чыпсы. Ось. Правда, я не упэўненая, ці шмат застанецца ад агуркоў, таму што яны ж збольшага складаюцца з вады. І калі іх выпарыць, калі ваду выпарыць, каб атрымаць чыпсы, то мала што застанецца. Ось. Ну, і як бы там збольшага пустыя пакоі, бо я просто будавала пакоі, каб потым ужо, калі я буду канчаткова будаваць свой дом, каб яны былі ў мяне напагатове, я іх просто расставіла ў патрэбным парадку. Вось, дарэчы, другі паверх, але гэта ўсё, што можна зрабіць на другім паверсе.
біти огурки, то бок яны просто, ти просто б'єш огурки і все. Дивно ніяк. Так, ладно, раз я дом уже показывала, давайте покажу участок, тому що він просто шикований. Наприклад, ну, ось там уже виход у Бахари-Бей, але ось тут можна пройти під пустим стволом дерева і якби піднятися вище і поглядіти на свій дом з вишні. Розводиться там і соєвим соусом. Цікаво. Цікаво, треба пошукати рецепт, тому що гучить як нешта, що можна справді зробити з огурками, каб яны былі смачнейші, а не просто вода. Я люблю огурки за те, що яны вода, але часам просто ну, чогось хочеться ще. Ось гэтае дрэва, якое тут стаіць, яно замінае мне паглядзець на ўласны дом, але з іншага боку, калі хтосьці адсюль падкрадзецца, яны не будуць бачыць мой дом. Фоер. Яшчэ на мяне падпісалася Фоер. Вельмі рада бачыць на канале. Дзякуй вялікі за фолоу. Спадзяюся, вам спадабаецца. Спадзяюся, я буду стріміць уже часцей. Вось. Таму што, ну вось, я хварэла і таму доўга не стріміла. Яны так... Упс. Так, я нешта... Упс, я замацавала у чаце паведамленне мабукі. Мяубукі. Огурки и приправы. У тебя есть такие огурки и приправы, боже мой, як сумно. Так, ну, вось дрэвы. Да речі, гэта дрэвы просто для ўпрыгожвання, і іх нельга зрубіць. Але у мяне засталося апошняе дрэва, якое было на гэтым участку першапачаткова, вось гэтая бяроза. Таму што, ну, спачатку ты атрымліваеш участак, на якім растуць дрэвы, расце хмызняк і шмат камянёў, і як бы гэта твае першапачатковыя рэсурсы, якія ты выкарыстоўваеш, каб пабудаваць сабе дом. Але, дарэчы, можна набраць вады? Не, нельга. Дарэчы, лейку цяпер можна напаўняць не толькі з вон таго азерца каля дома, але яшчэ шмат адкуль. Так, пра што я казала? Вось, і як бы я рубіла тыя дрэвы і вырашыла ў выніку пакінуць апошнюю бярозку, як бы як напамін таго, які участак быў спачатку. Вось, а тут такі адбітак. Вау, тут такія цікавыя блокі, яны як спіраль. Як спіральныя? Ці гэта проста адбітак? Як цікава, так неба блакітнае, а так яно у спіральках. Якая незвычайная штука. Дык вось. Ну і цяпер вось гэты ўчастак, тут ёсць рачулка. Яна цячэ з цемры і ўцякае ў цемру. Спіральныя блокі, якія знікаюць. Не, іх проста... яны звычайныя, а ў адбітку яны спіральныя. Цікава. Вельмі незвычайна. Незвычайная з'ява. Ну, ўсё ж таки, гэта іншы магічны сусвет, так што мала што тут ёсць. Зноўку такі... Ух ты, дык тут рака такая глыбокая, і мне здаецца, вось гэтыя бярвенні, яны абмяжоўваюць гэтую глыбокую частку, таму што вось тут я магу перайсці, а вось там далей глыбока я патану, калі туды патрапіў. Ось, ну і зноў рачулка вось цячэ з цемры пад камянямі. Проста цемра. І калі выйсці вось тут з дома, то можна... Тут яшчэ одно полае дрэва.
нейкі вось такі брод. Ну, здаецца, гэта ўсё, што ёсць цікавага на гэтым участку. Ён класненькі. Ён класненькі, хаця і самы танны з тых, якія можна набыць у краме. Якія тут яшчэ вось я паказвала пачатку. Тут ёсць розныя, ёсць такія горны. Ось, прыгожанькія. Ёсць касмічны, то бок твой участак проста вісіць у космосе. І вось гэты мой самы любімы, які я спадзяюся калі-небудзь набуду, таму што гэта проста нешта ачмурэннае. Яшчэ ўначы з паўночным зяннем, тут жа можна проста любавацца. Ёсць вось такія восеньскія, таксама недарагія, але ўсё ж такі гэты мне спадабаўся значна больш. Ёсць востраў, лава, ёсць парк. Не ведаю, мне не спадабаўся такі. Яшчэ памятаеце, мы праходзілі квест у храме паветра, і вось гэтая лакацыя падобная да яго. Ёсць вось такі, які выглядае як частка, можа, памятаеце, па-моему, я стрыміла гэта кітайскі новы год, які тут святкаваўся, бо тут жа як бы вярхоўнае боства гэта цмок, і гульня пачыналася ў год цмока, і яна пачыналася да гэтага, і потым пачаўся год цмока, і як бы гэта пачалі святкаваць, і вось таго часу неяк. Ну і яно па стылі нагадвае гэтую лакацыю, дзе мы гэта святкавалі. Так, здаецца, ўсё. Это ўсё, што я хацела сёння паказаць вам. Ну, вось на такім стрыме пасля вяртання. Тады квесты ўжо будзем пачынаць у наступны раз, калі буду стрыміць палію. А на сёння тады ўсё. Вялікі дзякую, што завіталі. Я была вельмі радая бачыць усіх, і я спадзяюся, вы таксама былі радыя бачыць мяне. І радая бачыць палію, вось, таму што гэта вельмі ўтуленькая гульня, якая вельмі рада, што яна развіваецца. Тады на сёння ўсё, да новых сустрэч. Ой, дзякую вялікі ўсім. І да пабачэння, тады квесты будзем выконваць у наступны раз. Всё. Бывайце.